Марьина Горка в этом году отмечают сразу 3 круглые даты, связанные с духовной историей города. 200 лет назад здесь возвели православную церковь. Правда, в 40-м храм был разрушен. И только 5 лет назад в новую церковь святого Александра Невского вернулась чудотворная икона Божией Матери Марьиногорской. В годы атеизма ее удалось спрятать от вандалов. Возраст святыни исчисляется веками. Сюжет Натальи Бардзіловскай. Мясціны, на якіх людзі сталі сяліцца яшчэ ў дахрысціянскую эпоху. Насыпаныя славянамі драгавічамі тутэйшыя курганы і леглі ў назву зямлі Мар'іна Горка. Хтосьці звязвае імя гарадка з паганскай багіняй Марай. Хтосьці ўзгадвае паданні бабуль, маўляў, тут расце рэдкая лекавая трава мар. Але навукоўцы і гісторыкі ўсё больш схільныя лічыць Мар'іна Горка мае хрысціянскія карані. У назве самога мястэчка узгадваецца святая Багародзіца. Існуе паданне, калі мясцовы заможны жыхар захварэў і не мог знайсці выратаванне, яму явілася Маці Божая Марыя і паабяцала выратаванне, калі той узвядзе на тутэйшай гары крыж і дом Божы. Насельнік выканаў просьбу святой абаронцы. Так хутка ўзнікла спачатку капліца, потым царква, стаў разрастацца горад. Дабрачынца, ад якога пайшло праваслаўе на мясцовых землях, Ісідар, не быў мастаком, але напісаў ікону сваёй цалительницы Маці Божай. Лица Спасителя Богородицы, они написаны очень красиво, очень тонко написано. Не так, как обычно писали какие-то простые иконописцы, богомазы, как их называли. Да? Здесь очень все тонкое письмо. Свае лекарскія здольнасці лік адразу ж стаў праяўляць і да іншых людзей. Абраз не толькі абараняў іншых, лёс абараняў яго самога. Падчас вайны 1812 года напалеонаўскія войскі здзекаваліся над іконай, спалілі капліцу. Агнём было знішчана ўсё, акрамя самога багародзічнага палатна. Впоследствии был построен Успенский храм, куда торжественно эта икона была внесена. 3 раза в год со всех окрестностей собирался крестный ход, торжественный. С многих селений люди шли, чтобы помолиться иконе. Да кастрычніцкай рэвалюцыі мінуўшага стагоддзя на землях Пухавіччыны, да якіх і адносіцца Мар'іна Горка, дзейнічала больш 3 дзясяткаў праваслаўных храмаў і капліц. Часы ваяўнічага атэізму знішчылі большасць з іх. У 1940-м пацярпела і Мар'інагорская царква. Яна была разбурана ўшчэнт. Дзіўна, як сама ікона Багародзіцы ўцалела. Яе ратавальнік, святар суседняй вёскі Блонь, схаваў абраз у сваёй царквушцы. Прайшло за 70 годдзяў, як Багародзіца Мар'інагорская была знойдена. Когда начали открываться общины, когда молитва пошла, и Господь открыл нам возможности, мы узнали, что есть такая икона, обрели ее и определили ей достойное место здесь. 5 гадоў таму Багародзіца Мар'інагорская урачыста ўехала ў мясцовы храм. Векавая святыня ў новых узведзеных па сучасных тэхналогіях сценах. Злева ад уваходу тут, у пазалочаным акладзе, на наведвальніка ўглядзіць Маці Марыя цудатворная. Раз на тыдзень ёй спраўляюць спецыяльную службу, акафіст. А штодзень абраз прымае сотні паклонаў і просьб. Очень много случаев. И дети не было, детей у родителей не было. 5-10 лет потом появляется ребенок, когда начинают молиться. И успешно замуж выходят. Меншчына багатая цудатворнымі абразамі. Дудзічыцкая, крупецкая, клецкая. За апошнія чвэрць стагоддзя у вобласці, як і ва ўсёй нашай краіне, адрадзіліся сотні храмаў. Наталья Бардзіловская, Владимир Тиханович и Александр Берецкий. Новины «Центральный регион». Это были самые заметные события в жизни Минской области, с которыми вас познакомили Наталья Тарасюк И Сергей Луговский. Программа «Новости. Центральный регион» в эфире каждое воскресенье в 12:10. Ну а все проекты Белтелерадиокомпании доступны онлайн на нашем сайте tvr.by. Всего доброго и хорошего завершения выходных. Удачи в делах.